смачно, вельмі смачно, вельмі смачно. Давайте есть. Прывітанне! Сёння будзе не проста смачны, але і карысны выпуск. Прыгатуем па старажытнаму рэцэпту закуску селядца, якая будзе варта як да паўсядзённага стала, так і да святочнага. І адначасова разбярэмся, як, калі, чаму гэтая рыба прыйшлася даспадобы менавіта беларусам. А напрыканцы падзялюся з вамі маім улюблёным рэцэптам засолкі селядца. Рэцэпт, дарэчы, вельмі просты, а смак у рыбы атрымоўваецца такі вытанчаны, што больш ніколі не захочацца набываць салёны селядзец з крамы. Таму глядзіце выпуск да самага канца, не пашкадуеце. Гэта я вам гарантую. Ітак, пачынаем! 500 грамаў селядца салёнага загадзя прыгатавала, філе. Зараз буду драбніць селядзец. Прапаную разам за мной вам разабрацца ў гісторыі селядца, як менавіта ён з'явіўся у беларусаў на нашым стале. Рыба марская, а продкі нашыя пачалі спажываць яе ўжо ў старажытныя часы. Мода на селядзец найперш апанавала палякаў, бо яны мелі выхад да мора. Але ж пэўны час фактычную манаполію на прамысловы лоў і гандаль селядцамі на Балтыцы мела нямецкая Ганза, якая трымала сваю факторыю і ў нашым Полацку. Дзвіна і была тым самым першым шляхам, па якім селядцы праз Рыгу траплялі на Беларусь, а пазней таксама і па Нёмане з усходняй Прусіі. Адзінае тое, што два стагоддзі, 13 і 14, падчас амаль бесперапынных войнаў з крыжакамі, гэты імпарт быў нестабільны. Толькі пасля перамогі пад Грунвальдам, калі вайна з немцамі на доўгі час заступіла месца міру, імпарт селядцоў набыў стабільны характар. Спытайце, чаму менавіта селядзец, а не якая-небудзь іншая рыба набыла такую папулярнасць? Проста таму, што гэта самая распаўсюджаная на Балтыцы і ў Паўночным моры і досыць лёгкая ў лоўлі рыба. Дарэчы, я вельмі люблю разбірацца ў гісторыі беларускай кухні. А вам таксама цікава? Чакаю каментароў. Зараз нам спатрэбіцца яйка. Я загадзя зварыла на тарчцы. Зараз буду вось так здрабняць. Гатуецца хутка, а атрымоўваецца. Ну так смачна. Яйка здрабніла і далучу зараз да селядца. Нам спатрэбіцца яблыка. Зялёнае і лепш, калі яно будзе з кіслінкай такой. І таксама падрабню на тарачцы. Бачыце, як усё хуценька я гатую. Нам спатрэбіцца адна цыбуліна рэпчатая. І таксама буду, як яйка, драбніць цыбуліну на тарцы. А вы ведаеце, што селядзец можна лічыць традыцыйнай беларускай закускай да піва ці гарэлкі. Так, нават Якуб Колас адзначыў гэта ў паэме «Сымон музыка». Уздоўж сцен стаялі лавы, за сталом гурткі людцоў. На сталах сляды патравы, хлеб, агрызкі селядцоў. Я плачу ад цыбулі, а не ад гісторыі з селядцом. Селядзец, дарэчы, з беларускай стала нават увайшоў у гісторыю сусветнага мастацтва. Цікавая гісторыя. Увекавечылі яго... Прабачце. Увекавечылі яго у сваіх карцінах мастакі Хаім Суцін і Марк Шагал. Марк Шагал, дарэчы, быў сынам беднага разносчыка селядцоў з Віцебска. Калі вы таксама ведаеце якія-небудзь цікавыя факты пра рыбу селядзец, дзяліцеся разам з намі ў каментарах. А таксама падпісвайцеся, калі ласка, на наш канал у Ютубе. Для нас гэта вельмі важна. Ва ўсе часы селядзец быў таннай рыбай. Ім любілі ласавацца і магнаты, і з лёгкасцю маглі сабе дазволіць простыя людзі на Беларусі. І вось вам доказ. Напрыканцы 17 стагоддзя мінімальны штодзённы заробак наёмнага працоўніка ў Магілёве штодзённы складаў 12-15 асмакоў польскіх грошаў, а самы танны селядзец каштаваў 2 смакі.
І гэта азначае, што за штодзённы заробак некваліфікаванага гараджаніна можна было купіць 6-7 селядцоў за дзень. Для параўнання, мясцовы вылаўлены тут жа пад Магілёвам лешч каштаваў 24 асмакі, а адзін шчупак 20 асмакоў. І яшчэ нам спатрэбіцца сметанковае масла. Воцет 1 столовая лыжка. Оп. Сланечниковый олей 2 столовые ложки. И для смаку черный перец. Вот так крыху. И вось так хутенько наша закуска традыцыйная беларуская будзе і прыгатаваная. Дарэчы, я аддаю перавагу селядцу ў халодны перыяд надвор'я, калі мала сонца. Таму што селядзец багаты на вітамін D і не дае шансу дэпрэсіі. Ці была вам карысная гэтая інфармацыя? Не важна зваротная сувязь. Чакаю. Засталося толькі абсмажыць хлеб. Менавіта з абсмажаным хлебам наша закуска будзе вельмі смачная. Я вельмі рада, што вы засталіся з намі амаль што да канца, таму што зараз вас чакае рэцэпт, як самастойна можна прыгатаваць, засаліць сельдзь дома. Калі я набываю гатовы да спажывання селядзец у краме, мне заўжды чагосьці не хапае. Альбо, здаецца, селядзец крыху недасолены, альбо перасолены. Часам нават такая кіслінка, якая мне не падабаецца. А вам падабаюцца селядцы з крамы? Калі вы таксама, як я, любіце вытанчаны смак страў, сачыце зараз за рэцэптам пасолу з вядомага трактату для хатняй гаспадынь 19 стагоддзя літоўская гаспадыня. Я, праўда, крыху змяніла рэцэпт пад свой густ, не дадаю цыбулю ў расол. Але ж атрымоўваецца смачна-смачна. Пачынаем? Расол для засолкі селядца я загадзя прыгатавала, бо ён павінен быць халодным. Зараз распавяду, як яго правільна гатаваць. Але ж спачатку, на ўсякі выпадак, раскажу, як правільна выбраць рыбу, каб потым з яе атрымаўся сапраўдны, смачны, салёны селядзец, як я люблю і як вам будзе даспадобы. Якасны селядзец павінен мець бліскучыя вочы, пругкую бліскучую тушку, без слізі. Пры націску скура не павінна праціскацца, а сама рыба павінна мець прыемны пах. Колер селядца павінен быць сіня-сталёвым, без карычневых палос на брушку, якія сведчаць пра яе заляжаласць. І абавязкова трэба пазбавіць рыбу жабраў перад тым, як адпраўляць у марынад. 3 тушкі селядца нам спатрэбіцца і 2,5 літры вады. Вада ў нас закіпела і зараз буду дабаўляць галоўныя інгрэдыенты. Гэта лаўровы ліст, 3 лісцінкі, перец духмяны, перец чорны, каляндра, соль, 6 столовых лыжак на 2,5 літра воды і цукар 4 столовые ложки. 3 хвіліны пакіпіць, потым астудзіць і холодным рассолам заливаем нашу рыбу. Ну вось, у падрыхтаваны холодны марынад я адпраўляю селядец. Добра падыдзе 3-літровы слоік. І галоўнае зараз закрыць крышкай і... Ой! І галоўнае зараз закрыць крышкай і адправіць у халадзільнік на 3-4 дні. Селядзец будзе такі смачны. Ніколі потым не захочаце набываць яго ў краме. Паверце, гэта я вам гарантую. Ну, а зараз будзем частавацца закускай з селядца. Гатуйце разам з намі. З новым часам заўжды смачна. І падпісвайцесь на наш канал.